Разумееш, Ліза, мне зараз трэба тады прыняць, што маё жыццё яно было ўсё неправільным. Мне падабаецца мая новая роль, у якой я жыву. Насилля як ховання, як метод взагалі вирішення толерувався, а багато де він навіть романтизувався. Прывітанне, я Сергей, Привіт, я Іра. і гэта падкаст Рака-Макафо. Я Зрозуміло. дивилась сьогодні ролик про цей же ж про марш в пам'ять про Лізу, яка померла після зґвалтування у Варшаві. І там була дівчина, яка давала інтерв'ю білоруська, і чоловік. І він от часто говорив, що часто чоловіки там, наприклад, якщо навіть жартують якось по-тупому, або там, я не знаю, якісь коменти дають такі сальні, то дуже часто це не від злого умислу, а просто того, що вони не розуміють, ну, як це відбувається на тій стороні. І що важливо, він сказав, вони не розуміють, які потім наслідки можуть бути після таких коментарів. Тобто, що коментар – це перший якийсь там крок, а далі воно все переростає в щось більше, гірше і скочується до якогось там умовно вже чи хатнього насильства, чи сексуального насильства, як було з Лізою на вулиці. Вот. Так, ну я могу сказаць таксама, што я заўважыла у беларускім грамадстве пасля згвалтавання і забойства Лізы запусціўся хэштэг «Хопіць гвалціць», дзе жанчыны дзяліліся сваімі гісторыямі і, гэта неймаверна, канешне, моцныя жанчыны, таму што я шчыра скажу, я пачынала пісаць, і я не змагла. І вось у мяне прям, я так продумала план, каб пісаць там некалькіх маіх прыступкаў, сутыкненняў з гвалтам па жыцці ў рознай ступені. І я, праўда, я не змагла нават скончыць гэты пост, таму усе, хто далучаўся, яны вялікія малайцы, малайчыны, дужа моцныя жанчыны. Але пры гэтым гэты хэштэг ускрыў вось менавіта гэтую праблему, што мужчыны проста не разумеюць. Я вось нават неяк сидзела, сама для сябе спрабавала патлумачыць, чаму такая рэакцыя менавіта ў мужчын. Ёсць, безумоўна, і ў жанчын не зусім зразумелая там для мяне рэакцыя, але вось неяк шмат мужчын, прям шмат, хто я сяджу і думаю, яны проста не разумеюць, бо яны ні разу не былі ў такім становішчы, калі, напрыклад, ты ідзеш па вуліцы, табе насустрэчу ідзе група хлопцаў, там мужчынаў, і ты аўтаматычна дастаеш ключы і пачынаеш іх трымаць, каб калі што біцца. Таму што яны проста, я думаю, не былі ў такой сітуацыі, нават ментальна складана ўявіць, што ты можаш баяцца чалавека супрацьлеглага полу проста. Гэта праўда. Рэальна, ты думаеш пра такую сітуацыю, як што на цябе нападуць, напрыклад, ты ідзеш адзін, умоўна кажучы, я так думаў, але на цябе нападуць не таму, што ты жанчына. Нападуць проста, каб пазабавіцца, пабіць цябе. Ці рабануць трошку. І мужчынам гэта цяжка ўспрыняць, калі ім гэта не кажуць у вочы. І не кажуць у вочы спакойна. Бо калі эмацыйна казаць, там мяне згвалцілі, ці са мной нешта трапілася, чалавек проста не разумее корань праблемы. Ён проста разумее, што здарылася, але чаму так адбываецца, ён не разумее. Калі я чую гісторыі, мне вельмі пашчасціла, праўда, я працую ў жаночым калектыве вельмі доўга, то жанчыны адкрыта расказваюць пра гэта, што мне цяжка заходзіць у ліфт адной, калі там нехта ідзе за мной. І гэта мужчына, напрыклад. Неважна, што гэты мужчына можа быць меншы за мяне, але ўсё роўна у мяне дзесьці на нейкім падсумленні ёсць страх. Мне цяжка заходзіць у цёмны пад'езд. І не таму, што мяне там парабуюць, таму, што мяне могуць там згвалціць і забіць. І гэты страх, ён існуе, і калі яго не абгаворваць, не казаць часта, мне падаецца, часта пра гэта казаць лепш, чым ніколі не казаць. Мне дапамагло гэта, прынамсі, зразумець, калі я гэта чуў. Бо да гэтага я не разумеў. Я думаў, што мяне ж таксама білі там у пад'ездах. Праўда, мяне там білі і за чырвона-белы сцяг нейкія чувакі ў Мінску. Але гэта была зусім іншы крыніца гвалту.
Ну, розумієш, коли щось таке трапляється, як те, що трапилось з Лізою в Варшаві, то вже там спокійно не виходить говорити. Да? Тоді вже виходять на вулиці і кричать. І тут ти прав, що, що потрібно говорити про це частіше, і не тоді, коли вже щось трапилось, коли вже всі на емоціях, коли вже у всіх там просто розриває і кипить, і все таке. А коли просто ми там, типа, п'ємо каву на кухні в офісі, і хтось там, ну, говорить відкриту херню, то отут треба якось, ну, старатися не вмикати емоції, але все одно пояснюю, що, ну, якби це трохи не ок. І, ну, от у нас багато зараз іде в Україні таких розмов, бо це пов'язано з тим, що жінок в армії стає набагато більше. Відповідно, проблема насилля, вона стає більш видима, скажімо так. Я не скажу, що стає більше самого насилля, я просто скажу, що більше жінок, значить, їх голос чутніший. І тому, ну, типу, є це все в контексті якихось розмов там на рівні суспільства. І от у мене було питання, я бачила, наскільки сильно об'єднала оця от акція, її звали Ліза, білорусів. Я знаю, що там і поляки виходили разом з білорусами, українська діаспора якась чи біженці. Чому саме ця подія так активізувала? Ліза, може, або Сергій, може, чи ви розумієте, чому от прям от це так вивело дуже швидко і дуже велику кількість білорусів на вулиці, щоб заявити про проблему? Miała na imię Liza. Otwieram zgromadzenie upamiętniające Lizę, a także każdą osobę, która doświadczyła przemocy seksualnej. Jesteśmy tutaj dla niej. Liza jest Białorusinką. Przyjechała tutaj do Polski dla lepszego życia. Przepraszam cię, Lizo. Я думаю, што тут, па-першае, вялікая падзяка за гэта арганізатаркам гэтай акцыі, таму што я думаю, што яны першыя, хто пачалі гучна падымаць гэтую праблему і казаць, што трэба выходзіць, што нельга гэта проста так пакідаць. Таму тут сярод арганізатарак былі як беларускі, так і украінкі. І Наста Базар проста неймаверная жанчына, яна шмат чаго зрабіла, шмат інтэрв'ю дала. Я бачыла, што яна і ментальна сама вельмі ну, это сапраўды это дужа складана, за што ёй вось вялікая падзяка. І тое, што потым запусціўся гэты хэштэг, як акцыя «Хопіць гвалціць», дзе жанчыны пачалі дзяліцца. Мне падаецца, што верагодна, сапраўды вельмі шмат беларусаў і беларусак выехала за мяжу, і тут проста у цэнтры Варшавы гэта здарылася. Верагодна, так склаліся абставіны. Верагодна, мы ўсе проста стаміліся ад складаных навінаў, і яшчэ дапаўняльна вось гэтая аб'ектыўна вельмі нефайная навіна, вельмі дрэнная, яна вельмі балючая, накрывае. І калі ты і так жывеш у такім свеце, дзе не ўсё дужа добра, і тут яшчэ штосьці здараецца з чалавекам, а ў нас нават так кажуць, беларус беларусу беларусы, калі штосьці здараецца з беларусам ці беларускай за мяжой, гэта, ды нават не за мяжой, нават у краіне, мы аўтаматычна, ну, спрычыняемся да гэтага, хочацца дапамагчы, хочацца падтрымаць, таму гэта, мне падаецца, шмат хто з беларусаў і беларусак гэта, па-першае, успрынялі як штосьці роднае, таму гэта так паўплывала. Ну і плюс абставіны, што гэта цэнтр гораду, былі сведкі. І, можа быць, шмат у каго ў галаве перавярнулася, што вось якраз-такі гэты кантэкст, што не абавязкова там хадзіць у цёмных падваротнях, каб гвалт здарыўся, што гэта можа сапраўды здарыцца з любым. І, верагодна, яшчэ гэта такое, як асазнанне таго, што гэта можа здарыцца з кожным, і што гэта страшна, таксама дужа паўплывала. Ну, Да, і те, і що што гэта дуже... можа Да, кажи. што гэта можа здарыцца паўсюль, што гэта
рэч, якая не толькі існуе ў Беларусі, а, на жаль, існуе і ў краінах, дзе ёсць свабодны суд, дзе людзі могуць галасаваць, але гвалт у дачыненні да жанчын ён існуе. І мне падаецца яшчэ другая рэч, якая вельмі важная, гэта абсалютна не павязаная з нейкім палітычным кантэкстам падзея. Як казала вот Ліза толькі што сказала, што гэта можа тычыцца кожнага. Ну і те, що дуже часто там нам говорять, що ой, ну це там хатнє насильство, домашнє насильство, ну це справа сімейна. Ну тут ця ситуація показала, що це взагалі не тільки вдома за закритими шторами може трапитися, тупо серед центрі, столиці європейської держави. І тут я б хотіла про свою історію розказати. У мене це не відносно до цієї історії з Лізою, але у мене там за кілька тижнів до того, чи десь в цьому періоді, відбулася дуже така дискусія з одним колегою гостра, де я йому сказала, що його аргументи просто тупіші, бо він мені почав розказувати, що світ, якщо ж світ такий чоловікоцентричний, як говорять феміністки, то чого ж тоді хлопчики в школі виховують за моделями дівчачої поведінки? І в його розумінні модель дівчачої поведінки – це не бігай, сиди тихо, поводься добре і так далі. І я йому сказала, що хто тобі сказав, що це модель дитячої поведінки, на що, ну, якби почався срач традиційний для України. Я йому сказала, що твої аргументи максимально тупі, я не збираюся з тобою далі вести цю бесіду, і ти можеш просто взяти і почитати. І от у мене питання тепер до Сергія. Чому чоловіки сучасні з усім доступом до інтернету, який можливий, з купою літератури, відео і всього іншого, де можна почитати, де можна знайти інформацію, все одно продовжують нести повний бред і триматись за оцю стару парадигму, що ні-ні-ні, все нормально зі світом, він не чоловікоцентричний, ми і так всі рівні, що ці жінки хочуть, взагалі непонятно. Ох. Давай, за всіх чоловіків віддувайся. Ну, я за ўсіх не магу адказваць. Да, я за ўсіх не хацеў бы адказваць, што вот усе так трымаюцца і не хочуць адступацца ад гэтых старых парадыгмаў. Але мне падаецца, з таго, што я бачыў, калі, напрыклад, у меня быў такі каротенькі час працы і такім паўмужчынскім калектыве, і людзі просто не хочуць страчваць, ну, не тое, што свае прывілегіі, я б не назваў гэта сваімі прывілегіямі, быць там кармільцам у сям'і. Гэта ж насамрэч цяжка фігачыць кожны дзень на працы там і просто не мець нармальную сям'ю, не мець стасункаў у сям'і, не мець стасункаў з дзецьмі, але просто быць кармільцам. Вот. Але гэты, магчыма, статус моцнага чалавека, ён вот складзены так, што ты зарабляеш грошы, што ты маеш нейкую моц у сям'і, маеш моц над жанчынай і над сваімі дзецьмі. І людзі, магчыма, баяцца яго страціць і пачынаюць прыдумваць нейкія дурацкія аргументы пра тое, што свет усё ж такі не такі, разумееце, вот ёсць квоты, ёсць там, ну, ёсць магчымасці, усе ж роўныя. Вот, глядзі, у всех ёсць роўныя магчымасці. Але рэальнасць яна такая, што мужчыны страчваюць свае правы, калі іх становіцца проста менш. Ну, тут просто матэматычна. Пасля Першай сусветнай вайны было менш мужчынаў і пасля Другой сусветнай вайны. І калі жанчына ідзе працаваць на завод і працуе на заводзе, а пасля прыходзіць муж з вайны, кажа, ідзі на кухню, яна кажа, якая кухня? Ну, я працую, зарабляю грошы. І гэта таксама рэальнасць, што мужчынаў становіцца менш, жанчыны вымушаныя працаваць больш, і праз гэтую эканамічную вымушаную эмансіпацыю яны ўжо маюць іншы голас. І мужчыны становяцца слабейшымі. І таму мужчыны прыдумляюць сабе, ну, не мужчыны, я не магу сказаць мужчыны, але прыдумляюцца новыя ролі, у которых мужчына все ж таки мусіць працаваць больш фармальна, мусіць там прыдумляць нейкія актывіты для сям'і і так далей і таму падобнае. Вот. І таму мне падаецца, што людзі баяцца страціць гэты статус. Але, ну, гэта ж не страшно. Ну, я не знаю, я б не хотіла бути єдиним членом сім'ї, який заробляє, на якого весь, знаєш, типу, тягар і вся відповідальність, ну це ж тупо суперстресово. І, ну,
яка людина в здравому умі захоче мати на собі от весь абсолютний тягар такої відповідальності? Не знаю, мені здається, що це не Так логічно. ад гэтага ж мне падаецца, што ад гэтага ж ідуць і праблемы ў мужчын ментальнага характару, таму што агулам я думаю, што у мяне неяк была размова з бабуляй, якая вельмі перавярнула маё стаўленне шмат да чаго. Мы з ёй размаўлялі, і я ёй казала, яна ўспамінала добрымі словамі Савецкі Саюз. А я вось чалавек, які там ніколі не жыў і дужа-дужа не хачу там ніколі жыць, я ёй казала, што ну это ж насамрэч дрэнна, таму што так, так і так. Ну якая ж там эканоміка, ну так, так і так. Ну і потым яна мне сказала: разумееш, Ліза, мне зараз трэба тады прыняць, што маё жыццё, яно было ўсё неправільным. Яно было ўсё хлуснёй. Яго быццам бы проста не было. І таму што я жыла ў тым часе. І, верагодна, мне падаецца, шмат каму з дарослых, асабліва мужчынаў, ды і жанчынаў таксама, ім проста складана прыняць, што пэўны час яны жылі ў нейкіх не то што неправільных нормах, а проста прыняць, што свет змяніўся, і вось трэба асэнсаваць, што тое, што было ў мінулым, трэба гэта мяняць. А мяняцца складана, это заўсёды выходзіць з зоны камфорта. Пры тым, Да. што ўсё ж такі мы жывем у такім свеце, дзе дужа стэрэатыпныя. Вось Беларусь, я ўпэўненая, што і Украіна, мы ўсе вось у гэтых нейкіх дурных стэрэатыпах, што жанчына там на кухні турбуецца пра сям'ю. Вось нават успомніце на вяселлях гэты абряд там перадавання свячы ад маці да жанчыны, каб утульнасць там у доме што-то захоўвалася. Я вось, праўда, разумею, што добра, што ў мяне не было вяселля. Я бы падвяла там усіх гасцей. Да-да-да, у нас ще там хустку вяжуть на голову. Так. Мы вельмі ў стэрэатыпным проста свеце жывем, і это значыць, нам усім трэба прыйсці да такой кропкі, каб сказаць: окей, гэта было неправільна, нам трэба мяняцца. Трэба вось прям мяняць свае погляды, трэба пачаць хадзіць, напрыклад, да псіхолага, да псіхалагі. Это таксама складана, это таксама пра змены ў грамадстве. А змяняцца складана. Дужа, ты жывеш у сваёй вот этой зоне комфорта, і яно як бы і добра. Это не прэтэнзія, это просто яно так і ёсць. Так, таму я разумею, чаму шмат у каго з мужчынаў это такая рэакцыя: што, нармальна, што вам там не падабаецца? Блін, да, ти сказала за свою бабулю, а я думаю про своїх батьків, і я розумію, що якщо аналізувати з цієї точки зору, то правда, їм виходить, треба сказати: ми були неправі, ми робили оте в вашому вихованні, і оце було неправильно, і це було неправильно, і ці погляди неправильні. Таке, наче їм треба просто перекреслити своє життя, але вони не можуть, це не чернетка, що вони там перекреслили і зробили все по новій. У них нема вже другого життя. І тому це дуже важко ментально зрозуміти і прийняти, і це якось ротом, словами через рот проговорити. Це хороший аргумент, да. Да. Галоўнае, каб мы, напрыклад, я стараюся не падаўжаць гэтую традыцыю, як у арміі ёсць дзедуха. Вось яна ж працягваецца менавіта з-за таго, што людзі проста прадаўжаюць выконваць гэтыя аднолькавыя практыкі. І калі ты ў адзін момант проста перастаеш, спыняешся, то гэтыя практыкі не працягваюцца. Гэта чаму я проста згадаў, калі я размаўляў з людзьмі, которые былі ў беларускай арміі, і я кажу: а ты по статуту ці по дзедухе? Конечно, по дзедухе, так же проще жить, ты понимаешь. Так а ты ж працягваеш з гэтае лайно. А што? Никого не бил, я просто там
Вот, таму гэта вельмі важна. Магчыма, мы не можам памяняць тых, хто старэйшы за нас, але мы можам памяняцца самі. Мгм. І, напрыклад, ну, мне падабаецца мая новая роль, у якой я жыву, а не там роль, у якой бы я мог жыць там 100 гадоў таму. Дзякуй, што даслухалі дасюль. Мы маем магчымасць рабіць гэты падкаст толькі дзякуючы сілам абароны ўкраіны. Сёння сілы абароны ўкраіны змагаюцца з абсалютным злом, і мы маем іх падтрымаць не толькі словам, але і еўрам. Закіньце сваю філіжанку кавы на фонд «Павернись жывым». Яны вельмі эфектыўна працуюць з вайсковымі патрэбамі, у тым ліку і ў тых падраздзяленнях, дзе служаць беларусы. Так вы падтрымаеце і беларускае змаганне за свабоду. Спасылка на збор у апісанні. Да, і тут ми вже трошки зачепили тему от в наших культурах. Ну, мені здається, що в наших культурах, ну, в українській так точно, насилля як метод виховання, як метод взагалі вирішення проблем, він дуже укорінений, він толерувався, а багато де він навіть романтизувався. Бо я, як вчителька української літератури, можу вам привести майже в кожному творі класичному є згадка, хтось когось б'є, або хтось когось не б'є, і це супер якийсь там вищий вияв любові. Там, наприклад, та ж сама Кайдашева сім'я, де розказують, що Лаврін Милашку навіть ні разу не бив, і це просто, ну, це так він її любив, що там щось небесне. І оці всі наші приказки, там, типа, б'є, значить, любить, і про те, що, ну, дитину можна там по попі шльопнути, ну, нічого ж такого не буде. І навіть сучасна література, ну, вона вже більш критично до цього ставиться, але, наприклад, там є письменниця Люко Дашвар, у якої є багато книжок про життя села, і там дуже крінжові і страшні речі вона описує, там, де там жінок били якоюсь дровинякою до полусмерті. І це все, ну, типа, це все як один з елементів життя, і мені здається, що це одна з причин, чому у нас насильство в суспільстві все ще поширено, тому що воно якби воно сприймається як адекватна частина життя через його якусь таку тяглість з минулого. Я не знаю, як в білоруській культурі, можливо, у вас якось лайтовіше, там література або якісь там історії, народна творчість. До речі, гэта цікавае пытанне, але я думаю, што прыказкі прымаўкі ў нас прыкладна аднолькавыя. З пункту гледжання літаратуры, якая дапускаецца да школьнай праграмы, я яе так, каб цалкам не аналізавала, але вось з тых твораў, што я памятаю, там больш усё ж такі пра пакуты беларусаў. У нас, на жаль, просто, ці на шчасце, як выявілася, школьная праграма пабудавана так, што у нас сапраўды вельмі шмат, вот, ну, як кажуць, пра вайну і вёску. У нас мала, насамрэч, там некай рамантычнай, напрыклад, літаратуры. У нас нават нейкіх там гістарычных, хаця ў нас ёсць таксама дуже файныя аўтары і аўтаркі, фантастычных твораў мала ў школе праходзіцца. У нас вось усё больш такое вось пра нейкія пакуты вясковых людзей. Это, дарэчы, дуже класна для таго, каб вывучаць наш шлях гістарычны як народу. Але вось зараз так от прааналізаваць, каб менавіта ў творчасці, якая вывучаецца ў школе, то я думаю, што не. Але прыказкі і прымаўкі кшталту вось б'е, значыць, любіць, да? Я апошняя літара алфавіту, вось это ж таксама ўсё адтуль, да? Што ты скажешся, пацярпі. Вось там мужчына ўсяму галава, месца жанчыны на кухні. Гэта да, это таксама Як за дуже... каменною стіною за мужем. Да, за мужам, ты ж замуж выходзіш, каб за мужчынай быць. Але у нас сказалі так, мужчына ўсяму галава, але жанчына гэта шея, якая круціць гэтай галавой. У нас теж казали так. І я вважаю, що це ще один інший бік оцього жахливого феномена домашнього насилля.
Ти прям переводиш на цю тему. Да, я просто хотел сказать про литературу и про нашу культуру. И вот Лиза добра сказала про пакуты. И беларуская литература, которая в школе, она про пакуты и про абсолютную свободу. Абсолютная свобода ў беларускім успрыманні — гэта валоданне зямлёй, ну, сваёй зямлёй. І ты калі пачытаеш, там просто гэта абсалютная максіма — мець свой куток, ніякай дзяржавы, нахуй гэтых чыноўнікаў. І вот моя земля, моя свабода. Я гэта па сваіх бацьках, канешне, вижу, што вот абсалютная свабода была гэта пайсці ў там у сваю вёску і просто капацца на І сваіх насадити градах. гектар картошки. Да, ну, хоць 10. А пра культуру далейшую я памятаю, у мяне дома, у меня сям'я такая, ну, вясковая, але маці з такой вельмі кансерватыўнага рэгіёна. Я называю гэта вот рэгіён праваслаўнага Талібану, там вот адкуль яна. Там реально вот люди жывуць у мадэлях бабы кароткая дарога ад печы да парога. І калі мне там маці гэта трошку таку укладвала ў галаву, я не мог гэта зразумець. Я кажу: мама, ну ты ж ходзіш на работу, ты нас корміш, якая у тебя дарога трошку даўжэйшая ўжо стала. І ну я не магу так жыць. Але самае жудаснае, што я памятаю, што маці нам паказвала кніжку «Домастрой». Дзесьці ў бібліятэках яны былі. Гэта не школьная праграма, але я памятаю, што ў нас яна дома была. І маці мне паказвала, і там, а «Домастрой» гэта ж, ну, такая класічная гісторыя, як біць сваіх дзяцей, жонку, каб быў у доме нейкі парадак, які ты хочаш, каб быў. Я памятаю, гэта такая жудасная кніжка. Ну, канешне, я яе там трошку прачытаў, але як такі мастацкі твор, дарэчы, імперскай літаратуры, бо гэта расійская кніжка, гэта ж, ну, ўсё з Масквы прыйшло. Але гэта не было так, гэта кніжка не пашыралася, але вось гэтыя прынцыпы, якія прыходзілі ў тым ліку з усходу, яны былі ў нас побач дзесьці. І, на жаль, напрыклад, у рэгіёне, адкуль мая маці, яны былі вельмі такія распаўсюджаныя, дзе у бабы реально была кароткая дарога. Блин, ну це жесть, да. Ну, я яшчэ ўспомніла такую гісторыю. Гэта вось пра легалізацыю гвалту некую ў грамадстве. Па-першае, вось калі мужчыны з жанчынай там сваряцца на вуліцах, ну сапраўды рэдка хтосьці, нават калі мужчына моцна агрэсуе на жанчыну, рэдка хто падыдзе там падтрымаць ці запытаць, як у вас справы, там ці патрэбная дапамога, таму што падаецца, што ну это справа сямейная, разбяруцца, так? Тое ж самае з дзецьмі, калі хтосьці, там, мама крычыць на дзіцяці, типа, а як я ўлезу? Ну, типа, гэта ж іх як бы стасункі, ну, типа, маці і дзіця, ну, типа, ну, гэта ж нешта святое, што я там, я чалавек, якая не мае дзіцяці, буду ўлазіць і казаць, як ёй там дзіцё выхоўваць, ну, напрыклад. У нас яшчэ была такая паказальная гісторыя, у нас я з Нясвіжскага раёну, вось там дзесьці ў Нясвіжы была такая гісторыя, што бацюшка вельмі здзекаваўся вось са сваёй жонкі, матушкі, і там дайшло да таго, што ён неяк яе там у склеп пасадзіў, суседзі пачулі там, як яна крычыць, выклікалі там міліцыю, і сэнс у тым, што з-за таго, што ён як бы, ну, типа, бацюшка, да, ну, бацюшка, канешне, справа нікуды не пайшла. І эта жонка засталася з ім жыць, і проста чаму я ведаю гэтую гісторыю? Таму што пра гэта, вот, ведаеце, усе шапталіся, як бы ўсе пра гэта ведалі. Але я вот зараз проста з пазіцыі сябе сённяшняй думаю, а чаму мы ўсе не выйшлі там на мітынг, напрыклад, падтрымаць яе і папрасіць яго пасадзіць? Але это я разумею з пазіцыі сябе сённяшняй. Але у той момант, калі ты жывеш у невялічкім там горадзе там 5-10 гадоў таму, это падавалася вот шопатам перадалі адно аднаму, бо, ну, бацюшка. Вось это таксама, ну, вот эта гісторыя, якая вось мне ўспомнілася, калі ты сказала, што твая мама з такога месца, што вось таксама яно было неяк такое, што, ну, гэта быццам бы легалізуецца, што вот, ну, падумаеш, пакалаціў жонку, ну і што? Ну, типа, ну, не забіў жа ж. Ну, типа, прыватнае жыццё, і вот, а вы сваім там стаўленнем да стасункаў урываецеся ў прыватнае жыццё. І у сэнсе, напрыклад, беларуса гэта вельмі цяжкае, ну, не злачынства, а такое маральнае правапарушэнне.
у нас ніколі не было прыватнага жыцця, і зараз яно больш-менш з'явілася, і мы хочам жыць як хочам, там біцца, драцца і лізацца, а вы лезеце ў гэтае жыццё. Мгм. Ну Таму да, гэта, магчыма, так і ўспрымалася. ну і ще це ж теж будуть свої діти, будеш їх вчити. Це Мгм. те, що про дітей, да, дуже часто такі фразочки чуються. І ще от про ставлення батьків. Батьки ж самі дуже часто легалізують оце от насилля по відношенню до своїх дітей. У мене мама перед тим, як вийти на пенсію, працювала останні роки на групі продовженого дня. Типу молодша школа, і діти Мгм. залишаються там, поки батьки їх заберуть ввечері. І були мамочки, які приходили, і там, ну, мама їм там каже, там, щось там, чи погано читає, чи погано себе поводив, чи там якось, ну, там, з дітьми там щось якось не ладнав і так далі. А та їй каже, та ви йому, типа, я розрішаю, можете, типа, бить по жопі там або ще щось. І мама така на неї дивиться, ну, типу, ти нормальна взагалі? Або там, каже, забирає мама дитину свою і матом просто трьохетажним на неї там ти, мать-перемать, збирайся, там то сьо. І ну, моя мама каже, я розумію, що я зі своїми там якимись педагогічними прийомами і нормальною мовою до цієї дитини не достукаюсь, бо дитина звикла до такого рівня матів, які на неї говорить її ж рідна людина. І вона просто приймає це як норму, от з нею так спілкуються, вона так це, вона таку мову розуміє, а те, що я там її почну якось лагідно там вмовлять, тепер зрозуміло, чого та дитина мене не слухається, бо вона просто думає, що ну, зараз от як на мене крикнуть, от тоді я, типа, буду слухати, а поки не крикнуть, то, типа, можна і далі робити, що я роблю. І це проблемка теж. Мгм. Да. І я гэта як ўжо не малады бацька заўважаю нават на вуліцы ці на пляцоўках гэта часам працуе. Ці, напрыклад, бацькі проста сядзяць і ніяк не утручаюцца. Вот, напрыклад, дзеці гуляюцца, і хтосьці з іх праяўляе такія некарэктныя паводзіны, умоўна кажучы, забірае цацкі там, ці можа там піхануць, ударыць. І некаторыя бацькі лічаць, ну так а што, яны разбяруцца, это ж дзеці. Не, яны не разбяруцца. Ты мусіш быць побач і патлумачыць гэтаму дзіцю, што так сябе не паводзіць, што ты не можаш забіраць чужыя рэчы, ты не можаш піхацца, не можаш драцца, не можаш там камусьці нашкодзіць. Вот. Але гэта мусіць не я мушу тлумачыць, там я нейкі пан з боку, а бацька ці маці гэтага дзіцёнка, для якога ён з'яўляецца там, ну, не аўтарытэтам, але ён слухае гэта. І часам гэта цяжка, вот ты стаіш і ты ж не можаш гэтае дзіцё, ну, нічога яму зрабіць, бо гэта чужое дзіцё, ты не можаш яму там патлумачыць, ты можаш толькі так, ну, типа, зрабіць так, каб ён не пашкодзіў твайму дзіцю ці іншым дзецям, але вот, і сказаць, не, так не робіцца. Але гэта ж мусіць працаваць толькі калі твои бацькі табе правільна кожны дзень нармальна з тобой размаўляюць, прамаўляюць твои эмоцыі, тебе слухаюць, там, размаўляюць з табой, а не просто крычаць на цябе і ставіць мульцікі. Угу. Это агулам некая праблема, якая цягнецца праз пакаленні, таму што мы атрымліваецца, з нашымі ж бацькамі таксама ніхто так не размаўляў. З Конечно. нашымі там бабулямі, дзядулямі таксама ніхто так не размаўляў. І я думаю, што там нашы бацькі не мелі нейкіх навыкаў камунікацыі, нават каб з намі гэта паразмаўляць. Бо вот, як ты сказаў, самі разбяруцца, я адразу ўспомніла, так у нас так зусім. Ну што, нам пра полавае выхаванне хто-небудзь распавядаў? Да не, самі разбяруцца. Ну, распавядаў хтосьці нармальна, там я не ведаю, пра гігіену, пра здароўе. Да не, самі разбяруцца. Ну, і ў нас неяк так яно ўсё ідзе. І добра, што зараз мы жывем у 21 стагоддзі, дзе ёсць магчымасць зайсці у умоўна паралельны сусвет, вось такі як інтэрнэт, адкуль нас, верагодна, з вамі будуць слухаць. І чамусьці новаму пачытаць, павучыцца, і это, насамрэч, это дуже каштоўна. Вось гэты момант, што мы зараз самі можам выходзіць, верагодна, мы першае такое вось пакаленне, якое
дастаткова проста можа з гэтага выйсці. Тым, што мы размаўляем пра праблемы, тым, што мы чытаем пра праблемы, тым, што мы выказваем сваё некае меркаванне, гэта ўсё так стэп-бай-стэп, каб дайсці і вось крышачку змяніць, і каб ужо, напрыклад, сваіх дзяцей выхоўваць па-іншаму. Гэта не значыць, што там нашы дзеці, калі яны там будуць у кагосьці, хто не child-free, хто child-free, у каго ўжо ёсць, не будуць траўмаваныя, у любым разе мы людзі, мы будзем чымсьці траўмаваныя. Ну, але прынамсі вось неяк мяняць, хочацца верыць, што гэты свет да лепшага, але ўсё ж пачынаецца ў першую чаргу з сябе. Дзякуй, што праслухалі ўвесь выпуск. Закіньце, калі ласка, сваю філіжанку каву на фонд «Повернись живым». Спасылка ў апісанні.